11-класснікі Могилёўскай вобласці – пераможцы Республіканскай Олімпіады. Наші выпускники традиційно уваходзяць у тройку лепшых у Беларусі, а сёлета ўвогуле першыя. Нагадаем, эпідсітуацыя ўнесла карэктывы ў правядзенне заключнага этапа Республіканскай Олімпіады па вучэбных прадметах. Сёлета свае веды дэманстравалі выключна 11-класснікі. Усё для таго, каб захаваць для пераможцаў магчымасць льготнага залічэння ва ўстановы вышэйшай адукацыі. 11-класснікі Магілёўскай вобласці на Республіканскай Олімпіадзе атрымалі 36 дыпломаў, 8 заахвочвальных водгукаў і 3 спецыяльных прыза ад міністра адукацыі. Гэта лепшы вынік у Беларусі. По 3 дыплома із 3 участнікаў завоевалі у нас выпускнікі, которые на Олімпіадзе участвовали по фізічнай культуре, по обслуживающему труду, по географии. И по астрономии. По географии, правда, из 4 участников 3 приза. Серьезные результаты у нас по предметам химия, технический труд и по биологии. 4 участника, 3 приза. Сёлета правядзенне заключнага этапу Республіканскай Олімпіады мела асаблівасці. У сувязі з неспрыяльнай эпідсітуацыяй свае веды дэманстравалі толькі 11-класснікі. Этот диплом очень много для меня значит, потому что он дает мне возможность поступить в Белорусский государственный медицинский университет. Я в будущем хочу стать врачом и помогать людям. Географию я люблю еще до того, как у меня, в принципе, она началась. Вот просто, как только я начала понимать, как устроен мир, я начала любить. Потому что это очень интересно, это увлекательно, это прям затягивает. 71 удзельніка з Магілёўскай вобласці амаль палову склалі вучні гімназій і ліцэяў. Прычым сярод іх не толькі навучэнцы з Магілёва і Бабруйску, у тым ліку з райцэнтраў і вёсак. Школа Вішовская, средняя школа Белынічскага района, 2 победителя. Леонид Петрович подготовил у нас достойных ребят, которые в техническом труду дали вот нам 2 диплома. Узгадаем, пераможцы Республіканскай Олімпіады маюць права быць залічанымі ў ВНУ без уступных іспытаў. Андрэй Шуляк, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.